Шановному панству дзень добры. Колішні фальварак Якубенкі. Ёсць у нас яшчэ Якубенкі вёска такая, гэта ў Полацкім раёне. А вось гэтыя Якубенкі знаходзяцца ў Глыбоцкім раёне Віцебскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Сёння тут, у Якубенках, толькі адна вось хатка стаіць. А раней, шановнае панства, тут музыка грала і песні спявалі. Тут калісьці быў панскі двор са шматлікімі гаспадарчымі пабудовамі, з палацыкам. І належалі Якубенкі калісьці нашаму беларускаму шляхецкаму роду Грынеўскіх. Шляхцічы Грынеўскія належаць да гербу Пнейня. На чырвоным шчыце намаляваны яблык, пранізаны стралой, да якога цягнуцца лапы мядзведзя, а зверху на шаломе страла праходзіць праз крыло коршака. Першым з роду Грынеўскіх, хто пачаў жыць у Якубенках і віць тут сваё радавое гняздо, быў шляхціч Леанард Грынеўскі. Леанард Грынеўскі, ён, шановнае панства, служыў паручнікам у войску Вялікага княства Літоўска. Пасля у 1783 годзе пайшоў у адстаўку і паехаў жыць у свой маёнтак Жураўны. Гэта сёння вёска ў Полацкім раёне. Ну, а ўжо пасля падзелу Рэчы Паспалітай ён свой маёнтак Жураўны прадае шляхцічам Бурдзілоўскім і ў 1822 годзе набывае вось гэты фальварак Якубенкі у Апалінарыі Плятар. Ну і вось у 1822 годзе Леанард Грынеўскі разам са сваёю жонкай Кацярынай з роду Кубліцкіх пераязджаюць сюды жыць на сталае жыццё. Ну, але пажыў ён тут мала, ўсяго толькі 4 гады. У 1826 годзе, калі яму споўнілася 76 гадоў, Леанард Грынеўскі памёр. А пахавалі яго тут вось побач недалёка у вёсцы Задарожжа, каля касцёла. Пасля смерці Леанарда Грынеўскага Якубенкі перайшлі ягонаму сыну Вінцэнту. А калі Вінцэнт памёр, то Яўзабію. І вось у 1843 годзе, 5 лютага, тут у Якубенках, у сям'і Яўзабія Грынеўскага і Антаніны з роду Закрэўскіх нарадзіўся сын Стэфан. Стэфан Грынеўскі. І вось Стэфан Грынеўскі тут у Якубенках рос, сталеў. Ну, а пазней ужо паехаў, магчыма, па гэтай вось дарозе у Вітэбск. Вучыцца, значыць. Ну і ў 1863 годзе у Вітэбску ён далучыўся да паўстанцаў. І быў арыштаваны, асуджаны і навечна адпраўлены ў высылку ў Сібір. І назад на бацькаўшчыну ён ужо больш не вярнуўся. Стэфан Грынеўскі ў Расіі ажаніўся, і ў 1880 годзе у яго нарадзіўся сын Александр, які стаў знакамітым пісьменнікам. Я думаю, што усе вы бачылі фільм і чыталі кнігу «Пунцовыя ветразі». Дык вось аўтар Александр Грын мае прозвішча Грынеўскі і паходзіць са старажытнага беларускага шляхецкага роду Грынеўскіх гербу Пнейня. А ягоны бацька Стэфан нарадзіўся і вырас вось тут. Тут калісьці на гэтым месцы стаяў палац, і гэта вось усё мясціны Грынеўскіх. Удава Александра Грына Ніна Мікалаеўна ва ўспамінах сваіх пісала, што над працоўным сталом пісьменніка заўсёды вісеў партрэт ягонага бацькі Стэфана Грынеўскага.
Калі Стэфана Грынеўскага арыштавалі і адправілі ў Сібір, то якубінкі ў грынеўскіх не канфіскавалі, таму што яны былі запісаны не на Стэфана, а на яго стрыечнага брата Александра Вінцэнтавіча Грынеўскага. Александр Вінцэнтавіч Грынеўскі, ён быў у шлюбе з Надзеяй Барысаўнай Шыльдар. І вось калі яны памерлі ў 1899 годзе, то тады якубінкі перайшлі па спадчыне да іхняга сына Тэадора Грынеўскага. Тэадор Грынеўскі нарадзіўся ў студзені 1860 года. Ён скончыў Віцебскую гімназію з срэбным медалём і паступіў у Маскоўскі універсітэт. Тэадор Грынеўскі стаў знакамітым доктарам медыцыны. Ён напісаў і выдаў шмат вельмі навуковых прац па медыцыне. Ён ездзіў па ўсёй Еўропе з дакладамі. А ў 1923 годзе Тэадор Грынеўскі набыў сабе пад Масквой маёнтак Грэбнева і адкрыў там санаторый. У яго лячыліся такія знакамітыя асобы, як Усевалад Мейерхольд, Сава Марозаў, Вольга Кніперчэхава. Ну, усіх лічыць не пералічыць, бо спіс вялізны. Скажу толькі, што доктар Тэадор Грынеўскі быў у вялікай пашане. Тэадор Грынеўскі ніколі не забываў пра сваё радавое гняздо. І ён быў у шлюбе вось з Соф'яй Раскоўскай, і раз на год, а то, можа, і часцей, яны разам з дзецьмі прыязджалі вось сюды у Якубінкі, каб адпачыць ад розных клопатаў і пабачыцца са сваякамі. Пасля рэвалюцыйных падзей 1917 года Тодар Грынеўскі быў вымушаны пакінуць падмаскоўнае Грэбнева. Сюды прыехаць не мог ён, таму што падчас гэтых рэвалюцыйных ваенных віхур у Якубінках палац згарэў, быў знішчаны. І таму Тодар Грынеўскі разам з сям'ёю паехаў у Варшаву, ў Польшчу. І там заняўся медыцынскай дзейнасцю. Але па начах яму снілася бацькаўшчына, сніліся Якубінкі, і ён вырашыў адбудаваць наноў у Якубінках палац. І ў 1928 годзе палац быў адбудаваны, і ён разам з сям'ёю вярнуўся сюды, на бацькаўшчыну, дзе тая крыніца, што дае сілы жыццю. Доктар Грынеўскі жыў у Якубінках і працягваў тут сваю медыцынскую дзейнасць. Ён пісаў навуковыя працы. І адсюль з Якубінак ездзіў у мястэчка Пліса, тут зусім побач. Ён там працаваў у амбулаторыі і лячыў людзей. А ў 1932 годзе Тодар Грынеўскі моцна захварэў і паехаў падлячыцца ў Вільню. У Вільні 29 лістапада ён і памёр. Там знакаміты доктар Грынеўскі і быў пахаваны на могілках Роса. Пасля смерці Тодара Грынеўскага Якубінкі па спадчыне перайшлі да ягонага сына Фелікса. Ён і стаў апошнім уладаром Якубінак. У 1942 годзе падчас вайны Якубінкі згарэлі, і адзінае, што засталося, гэта вось гэтая гаспадарчая будыніна з цесаных валуноў. Гэта быў кароўнік. Побач з палацам быў сад і парк. І вось тут, у парку Грынеўскіх, на гэтым месцы была пахавана Надзея Барысаўна Грынеўская з роду Шыльдар. І захаваўся яшчэ стары фотаздымак той магілы, якая была тут.
У 1990 годзе людзі па рэшткі Надзеі Шыльдэр перанеслі вось сюды, у вёску Задарожжа, і пахавалі побач з касцёлам. І тут ля касцёла знаходзяцца дзве магілы грынеўскіх. Гэта Надзея Грынеўская Шыльдэраў і Леанард Грынеўскі. Леанард Грынеўскі, які набыў Якубінкі і які з'яўляецца прадзедам знакамітага пісьменніка Александра Грына. Самы першы касцёл у Задарожжы з'явіўся, кажуць, больш за 400 гадоў таму назад. І пра з'яўленне тут касцёла ёсць вельмі цікавае паданне. Ну, а раз паданне ёсць, яго трэба распавесці. Дык вось слухайце. Кажуць, што калісьці даўным-даўно вось тут якраз на гэтых палях адбывалася вялізная бітва. І ў гэтай бітве ўдзельнічаў сам кароль Жыгімонт Ваза. Ну і вось людзі тут біліся, значыцца, ваяры, ламаліся дзіды, лілася кроў, а перамагчы ніхто не можа. І тады кароль Жыгімонт Ваза што робіць? Ён, значыцца, злазіць з каня, вось тут якраз стаяў конь ягоны, і тут на ўзгорку лёг крыжам і пачаў маліцца да пана Бога. Маліўся, пасля ўстаў, глядзіць, аж пагналі нашы іхніх. І вось так, дзякуючы пану Богу і нязломнаму духу нашых ваяроў, бітва была выйграна. І кароль Жыгімонт Ваза загадаў на тым самым месцы, дзе маліўся да пана Бога, паставіць святы касцёл, што і было зроблена ў 1601 годзе. Паданні паданнямі, канешне, шаноўнае панства, але тое, што першы драўляны касцёл вось тут у Задарожжы на гэтым месцы з'явіўся дзякуючы менавіта каралю Жыгімонту Вазе, гэта дакладна. І ў касцёле нават ёсць шыльда ў пацверджанне маіх слоў, што першы касцёл тут у 1601 годзе быў збудаваны па фундацыі караля Жыгімонта Вазы. І той драўляны касцёл, шаноўнае панства, прастаяў ад пачатку 17 стагоддзя і да пачатку 20 стагоддзя. А вось якраз у Вялікую суботу у 1902 годзе касцёл той згарэў. А парафія задарожская налічвала недзе каля 5000 вернікаў, і без касцёла ім заставацца ну ніяк нельга было. І тады мясцовы ксёндз Антоній Валентыновіч звярнуўся да вернікаў з такімі словамі, што ў будаўніцтве касцёла нам дапаможа толькі ўласная праца. І людзі ўзяліся за працу, дапамагалі хто чым мог, хто даваў грошы, хто вёз сюды лес, хто цэглу. 8 гадоў доўжылася будаўніцтва пад кіраўніцтвам ксяндза Антонія Валентыновіча. Праект вось гэтага касцёла быў зроблены знакамітым дойлідам Антонам Дубовікам. І вось у 1910 годзе касцёл быў збудаваны. І асвечаны касцёл быў пад тытулам Найсвяцейшай Маці Божай Ласкавай.
Адзінае, што засталося ад старога колішняга касцёла ў новым, гэта вось гэты абраз Маці Божай бездаганнага зачацця 17 стагоддзя і два маленькіх беленькіх анёльчыкі. У касцёле захаваўся яшчэ аўтэнтычны арган. Гэты арган тут быў устаноўлены ў 1914 годзе. Задарожскі касцёл ад свайго адкрыцця і да сённяшняга дня ніколі не закрываўся. Ён заўсёды дзейнічаў. Задарожжа вёска вельмі старажытная. І раней, кажуць, яна нават звалася Задарожжа каралеўская. І ўпершыню задарожжа ўзгадваецца ў летапісах у 1538 годзе. А другі раз ужо ў летапісах яна ўзгадваецца у 1563 годзе. Якраз ішла Лівонская вайна, і кароль і вялікі князь Жыгімонт Аўгуст вёў ліставанне з Іванам Грозным. І вось у сваіх лістах да Івана Грознага Жыгімонт Аўгуст і ўзгадвае гэтую вёску Задарожжа. На той час гэта была дзяржаўная ўласнасць у полацкім павеце Вялікага княства Літоўскага. У вёсцы Задарожжа бывалі розныя знакамітыя асобы. Напрыклад, вось у касцёле яшчэ драўляным, тым, што згарэў, хрысцілі маленькага Вацлава Ластоўскага. А таксама тут часцяком бываў у Задарожжы і наш славуты Язэп Драздовіч. І на адным са сваіх маляваных дываноў ён пакінуў выяву задарожскага касцёлу. Пан Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч калісьці казаў: «Калі прагнеш жывым узняцца на неба, шумны горад пакінь і спяшайся на вёску. Знойдзеш ты там спакой, знойдзеш клопат сяброўскі і праўдзівасць. Што яшчэ для душы нашай трэба? Не забывайце нашай ласкавай і мілай, шчырай і добрай беларускай вёскі. Да пабачэння!